Прайшлі новыя дэбаты, дзе кандыдаты ў прэзідэнты Польшчы задавалі пытанні адно аднаму, і мы зараз даем хуткі разбор, што нам спадабалася, што не спадабалася, хто выйграў, хто не выйграў, і абмяркуем самыя яркія моманты гэтых дэбатаў. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы зноў па левых умовах. Прайшлі дэбаты ў Суперэкспрэс, дзе кандыдаты задавалі пытанні адно аднаму. Не было ўвогуле пытань для журналістаў, і гэта унікальны фармат. Насамрэч так, ты маеш рацыю. Па-першае, упершыню атрымалася сабраць усіх кандыдатаў у адным месцы. І гэта ўжо проста паспяховы поспех. Гэта таксама. Так, гэта вельмі важна. Ну і, канечне, формула дэбатаў, тое, што не было падрыхтаваных пытанняў ад журналістаў, і ўсё было, скажам так, ужывую, без нейкай цэнзуры, абсалютна вольныя умовы, так кожны мог пытацца пра што захоча. Гэта было вельмі крута. Хацеў сказаць, што, магчыма, ў нейкі момант і хацелася цэнзуры, але пяройдзем да гэтага. Насамрэч, падчас гэтых дэбатаў была парачка момантаў, калі хацелася выключыць тэлевізар і патэлефанаваць у паліцыю, кагосьці з кандыдатаў проста забралі пад белыя ручынкі. Окей, давай пачнем з агульных уражанняў. Я магу пачаць сябе. Агулам цікава, было дынамічна. Было шмат пытанняў асноўным кандыдатам Часкоўскаму, Наўродскаму, Шымону Галоўне. Мэнсон, мне падаецца, у чацвёрцы. І праз гэта было менш часу на умоўна непапулярных кандыдатаў. Гэта, можна сказаць, што мінус, таму што быццам бы не ўсіх раскрылі. Але, зразумела, для мяне, як для гледача, гэта плюс, таму што было самае цікавае. І фінальныя прамовы, я па шчырасці ўвогуле іх не чакаў, я думаю, там нічога не будзе. Яны былі такі, проста звычайныя. Насамрэч, калі я пачуў, што зараз будзе другі раунд, то я падумаў, божачкі, яшчэ і зноў. Высветлілася, што гаворка ішла ўжо пра фінальныя прамовы. Праз тое, што не было пытанняў ад журналістаў, то некаторыя кандыдаты проста сумавалі. Напрыклад, той жа Зандберг, які адкрыў гэтыя дэбаты, быў першым, то пасля ён ужо амаль што практычна не вяртаўся. Там, магчыма, два пытанні. Там адно ці два пытанні былі. Таксама было з Сенышын, таксама было з некаторымі іншымі кандыдатамі. Таму, канечне, больш за ўсё мы пабачылі менавіта тых кандыдатаў, якія найбольш папулярныя. То бок, вялікая шасцёрка. Якія твае ўражанні ўвогуле? Ці спадабалася табе такі фармат? Што ты пра яго думаеш? Наколькі не хапала пытанняў ад журналістаў? Наколькі мы з табой размаўлялі перад запісам, што ты сказаў, што не хапала кантэксту часам? Распавядзі. Агулам мае ўражанні былі вельмі добрыя, і гэтыя дэбаты лёгка глядзеліся. То бок, гэтыя 2,5 гадзіны праляцелі незаўважана, можна сказаць. Што тычыцца пытанняў, то гэты фармат, які быў абсалютна без цэнзуры, ніхто не рыхтаваўся, акрамя таго, што кандыдаты рыхтавалі свае пытанні. Паказала проста, што кожны сядзіць крыху ў сваёй бурбалцы, у сваім пузыры. Бо тыя ж самыя пытанні пра еўра, пра юдаізацыю Польшчы, гэта ўсё паказала проста, што кожны з кандыдатаў жыве крыху ў сваім свеце, такім унутраным. Калі агулам, як ты лічыш, ці дало гэта выбаршчыкам нешта дадатковае? То бок, пасля дэбатаў конскіх, там страціў Мэнсон, набраў Галоўня, там усе больш пазнаёміліся з Наўродскім. Рафал Часкоўскі выглядаў нейкім зманчоным, усталым, быццам бы ён ужо тут 10 гадоў кіруе гэтай Польшчай. Ці было такое нешта? Ведаеш, па шчырасці, я не лічу, што гэтыя дэбаты прывядуць да нейкіх вялікіх пераменаў у пытаннях. Тыя перамены, якія павінны былі адбыцца, яны ўжо адбыліся. Была гэтая ўстразка пасля папярэдніх дэбатаў. Цяпер жа проста кожны з кандыдатаў, скажам так, звярнуўся хутчэй да сваіх выбаршчыкаў і мог хіба што проста ўмацаваць свае пазіцыі сярод свайго электарату. Не больш за тое, хутчэй за ўсё. Окей. Добра. Тады давай пераходзіць да галоўных кандыдатаў. Кароткі абзор на кожнага, меркаванні, а потым паразмаўляем пра яркія моманты, магчыма, якіх мы не... Давай. Рафал Часкоўскі. Окей.
Перайдзем да лідара пытанняў Рафала Часкоўскага. Па-першае, хочацца падкрэсліць адразу, што было такое ўражанне, што Рафала падмянілі. Ось, што той вось змэнтцоны стомлены Рафал, які там ледзь трымаўся, каб не заснуць падчас папярэдніх дэбатаў, выпіў добрую каву, вось, і выглядаў насамрэч нашмат лепш. Што здарылася? Па-першае, я ведаю, што ў штабе Рафала Часкоўскага наступілі перамены. Ось, так. Дональд Туск, калі пабачыў вынікі працы штаба Рафала за папереднія парачку тыдняў, з таго, што кажуць людзі, якія, скажем так, блізкія да цела, ось, што ён быў неверагодна злы. Ось. І просто вымусіў тое, што хлопцы працуйце, хлопцы і дзеўкі, так. Вось. І кажуць, што ў штаб Рафала Часкоўскага вярнуўся адзін са спін-доктараў, які працаваў з ягоным штабам падчас кампаніі па выбарах мэра Варшавы ў 2018 годзе, калі Рафал перамог у першым туры, і чалавек, які працаваў са штабам у 2020 годзе. Ось, гэта Ігор Остаховіч. Ось, гэта такі палітолог, паліттэхнолог, ось, чалавек, які добра ўсе ведае. Рафал Часкоўскі быў значна лепш падрыхтаваны, і гэта было бачна. Ён значна лепш сябе паводзіў, больш натуральна, больш спакойна, вось, і значна лепш адказваў на пытанні. Як табе яго ход са сцягам? Са сцягам гэта, як кажуць у Польшчы, была орка. Вось, заўранне. То бок, усё ўказвае на тое, што гэта праўда. Што Караль Наўроцкі пакінуў польскі сцяжок у студыі тэлеканала «Рэпубліка». Гэтым скарыстаўся Рафал Часкоўскі. Пасля дэбатаў я вось ужо сёння там чытаў, што журналісты размаўлялі з кандыдатамі, і Караль Наўроцкі сказаў, што так, ён пакінуў сцяжок у студыі «Рэпублікі», бо гэта было нешта накшталт, як уваткнуць сцяг на гары. Так, што вось ён здабыў тэлеканал «Рэпубліка», убіў там сцяг і яго пакінуў. Вось, ну, акей. Гульня Capture the Flag. Не, насамрэч, Часкоўскі выйграў. Але насамрэч гэты крок быў файны. Давай так дам кантэкст, што на мінулых дэбатах Караль Наўроцкі падчас адной са сваіх прамоў дастаў польскі сцяг, паставіў сабе на трыбуну, дастаў вясёлкавы сцяг, паставіў на трыбуну да Рафала Часкоўскага. І вось гэта быў адказ. Рафал Часкоўскі прынёс сцяг той польскі, забраў у Караля Наўроцкага, і ввогуле ён... Яшчэ мне цікава, што ўсе пайшлі ў такую, ведаеш, ваенную рыторыку. Рафал Часкоўскі сказаў, што сцяг на поле боя не кідаюць. Караль Наўроцкі ў адказе сказаў, што ён там памеціў тэрыторыю, захапіў яе. Вось. Ну, для мяне было цікава, таму што... Паліцыя з намі ўжо выязджае. Сядзяць два нейкія беларусы, размаўляюць. Ці гэта за Маркам Атікам едуць за яго прапуцінскія погляды. Но да гэтага яшчэ перайдзем. Што я хацеў сказаць, што цікава, што Рафал Часкоўскі быццам бы вось рыхтаваўся, ну, не быццам бы, ён дакладна рыхтаваўся, вось, і гэтым адкрыў дэбаты, што вось я такі прапольскі. Я вось не як Караль Наўроцкі не кідаю сцяг. Ну, і ты ведаеш, магчыма, гэта такое пераадкрыццё чарговае кампаніі Часкоўскага ў тым сэнсе, што быццам бы ён гатовы зараз змагацца ўжо за прэзідэнтуру. Не, насамрэч змены бачныя, бо у мінулыя выходныя былі два вялікія палітычныя здарэнні. Так? Гэта была канвенцыя «Права і справядлівасць», якая канвенцыя Наўроцкага ў Лодзе, якая, дарэчы, была добрая. Вось, яна была ў такім амерыканскім стылі. Выдаткавалі вялікую колькасць грошай, гэта было бачна. Вось, Наўроцкі трымаўся добра. Ну і, канечне, таксама трэба падкрэсліць, што Анджэй Дуда, скажам так, змяніў свае абяцанні. Ён не хацеў умешвацца ў кампанію, а тут ён нечакана з'явіўся на гэтай канвенцыі і падтрымаў адкрыта Караля Наўроцкага, сказаўшы, што будзе галасаваць за яго.
таксама другім здарэннем быў вялікі мітынг, вялікая сустрэча з Часкоўскім у Познані. Вось куды не прыехаў Дональд Туск, і добра, што не прыехаў, але прыехаў Радзіслаў Сікорскі, каб падтрымаць Часкоўскага. Ось. І там таксама было прадстаўленае новае хасło, так, то бок новы лозунг кампаніі Часкоўскага. Ось да гэтага гэта было цała Польска напшут. А цяпер, здаецца, гэта будзе выгрыва цała Польска. Вось. І гэта таксама вымысл Ігора Остаховіча. Гэта дакладна. То бок зараз яны ідуць у такім аб'ядноўваючым ключы. Гэта крыху, будзе дакладна новае адкрыццё кампаніі. Вось. Мы пабачым новую дынаміку, калі гаворка пра Часкоўскага, бо дакладна ўсе разумеем, што і мы гэта кажам адкрыта і казалі ўжо ў нашым падкасце, што апошнія 2-3 тыдні ў кампаніі Рафала Часкоўскага гэта была нейкая масакра. Ну так, ведаеш, мне падаецца, што там план быў просты. Мы лідары, галоўнае не памыляцца. Але гэта складана і Не памыліліся. не памыляцца. Памыліліся і вельмі моцна памыліліся. Так, не памыліцца не атрымалася, таму трэба зараз змагацца. І калі так і працягнецца, мне падаецца, гэта топавы накірунак, бо што я хацеў яшчэ дадаць, што было бачна, калі Часкоўскі задаваў пытанні да умоўна сваіх, што ён ім казаў: давайте працаваць разам, вось мы аб'ядноўваемся. Я таксама гэта заўважыў. Увогуле, паміж кандыдатамі, якія прадстаўляюць кіруючую кааліцыю, быў значна больш сяброўскі тон гэтым разам. Вось. Было менш такіх вострых атакаў і больш такі паяднаўчы тон. Вось, што нам трэба неяк працаваць разам, будзем змяняць Польшчу, і гэтак далей. І цікава, ці была гэта дамоўленасць, ці проста... Я думаю, што чтобы размаўлялі паміж сабой. Окей, бо выглядала добра. Быццам бы яны супернікамі пакідаюцца, але гатовыя да супрацы, не тое, што гэтыя быццам бы правыя, якія толькі атакуюць. Окей, ці ёсць яшчэ што дадаць пра Часкоўскага? Што мы... Пазней у кантэксце іншага кандыдата. Там, мне падаецца, ты хочаш сказаць пра Брауна і рэакцыю. Пра Брауна я хочу сказаць дакладна. Окей, глядзіце далей, калі ласка. Наступны фаварыт — гэта Караль Наўродскі. Што пра яго можам сказаць? Агулам ўражанне пасля выступа Караля Наўродскага значна лепшае. Спадар Караль, прабачце мне, калі ласка, я вас называў картонным, вы перасталі быць настолькі картонным. Бачна, што праца з ім трывае. Ёсць ўражанне, што з ім папрацавала Беата Шыдла. Сур'ёзна, ён пачаў размаўляць крыху як яна. А яна, дарэчы, добры палітык, калі гаворка пра такую спраўчасць. Ён значна лепш трымаўся, значна лепш паводзіўся перад камерамі, значна лепш размаўляў. Агулам ён зрабіў вялікі крок наперад, як кандыдат. І, магчыма, не гэтыя выбары, магчыма, наступныя, але так у нас расце палітык. Окей, а ці былі нейкія яркія моманты, якія б ты запомніў, і хацеў бы вылучыць? Насамрэч, там было некалькі пытанняў, недзе яны размаўлялі пра жыллёвую палітыку. Вельмі добрае пытанне было ад Магдалены Беят пра падатак катастральны. І яна пасля смяялася, што здаецца, што ён не зразумеў пытання. І тут яму ў мінус. Ён, здаецца, проста не зразумеў увогуле пытання. А дай кантэкст, бо я і нашы гледачы, я думаю, таксама не разумею нічога. Што такое падатак катастральны? Ёсць такая прапанова, каб накласці дадатковы падатак на людзей, якія маюць, напрыклад, 3 кватэры і больш. Яны б плацілі штогадовы, здаецца, падатак, які быў бы прывязаны да вартасці нерухомасцяў, якія яны маюць у сваёй уласнасці. Дык вось, Караль Наўродскі падкрэсліваў учора, што ён супраць гэтага падатку. Пры гэтым ён усё ж такі прадстаўляе партыю, якая дапамагае бедным. То бок партыя, якая ў эканамічным плане вельмі левая, права і справядлівасць. І ён сказаў, што нібыта ён супраць гэтага падатку. Пры гэтым, я думаю, што нашы гледачы таксама бачылі некалькі дзён таму
увесь твиттер запаўняў гэтыя тэсцікі, латарнік выборчы і іншыя. І там ёсць адказы ад штабоў, так, на некаторыя пытанні. І там падкрэслена, што Кароль Наўроцкі падтрымлівае гэты падатак. То бок так насамрэч невядома дагэтуль, ці ён яго падтрымлівае, ці не падтрымлівае. Ці ён увогуле разумее, што такое падатак катастральны. Окей, што мы побачылі пра Славаміра Мэнсана? Ну, скажем так, Славамір Мэнсан у мяне крыху змешанае пачуцце. Бо нібыта ён не трымаўся кепска. Ось была парачка файных прыёмаў, там, дзе ён, напрыклад, прыходзіў з тэлефонам, так, знаходзіў выказванне там Часкоўскага ці Галоўні, і вось так трымаючы тэлефон каля мікрафону, каб усім было чуць, спрабаваў злавіць іх на тым, што яны раней казалі нешта іншае і змянілі свае погляды. Ну давай так, там яшчэ быў яркі перформанс. Калі Шымон Галоўня пазваў на пытанне Славаміра Мэнсана, ён прыйшоў і зрабіў з ім селфі. Так. Адсылаючы да фота Шымона Галоўні, якое ён зрабіў на пахаванні папы. І гэта была, дарэчы, я лічу, сапраўды памылка, бо Шымон Галоўні крыху несур'ёзна сябе паводзіў, але акей. Вось, але там і Шымон Галоўні потым ретвітнуў пост Славаміра Мэнсана з селфі і напісаў, ты мог яшчэ спытаць. Увогуле, я лічу, што па шчырасці вось Шымон Галоўні выступае за тое, каб дзеці ў школе не мелі тэлефонаў. Я лічу, што кандыдаты на дэбатах не павінны мець тэлефонаў. Ой, сур'ёзна, павінна быць нейкая шафка, дзе кожны павінен заставіць свой тэлефон. Бо часам гэта выглядала дзіўна, бо, напрыклад, Мачак размаўляў па тэлефоне, і было бачна, калі адказвалі іншыя кандыдаты, ён стаяў там на фоне, і відавочна яму званіў палкоўнік ГРУ, вось, каб, скажем так, пацвердзіць, як ён сябе павінен паводзіць. Усялякі выпадак, гэта жарт, мы нічога не ведаем, але Агенцыя бяспечэнства венчурнага дакладне павінна зацікавіцца. Окей, Славамір Мэнсан зрабіў селфі, выкарыстоўваў тэлефон, паказваў кандыдатам, што яны кажуць. Але што ёсць яшчэ? адно вялікае але. Было ўсё ж такі бачна, што фармат дэбатаў гэта не фармат Славаміра Мэнсана. Ён усё ж такі даволі слаба выступае вось у такой палеміцы, так, з іншымі кандыдатамі. Ён крыху губляецца. Магчыма, ён фактычна мае сіндром Аспергера, як ён там некалі казаў, і гэта яму перашкаджае. Ці проста яшчэ няма такога досведу ў дэбатах. Альбо траўма пасля дэбатаў з Рышардам Петру, якая сядзіць недзе глыбока ў падсвядомасці. Слухай, там было смешна ў пачатку, я ўжо па шчырасці не памятаю, пра што было пытанне, але калі Йоанна Сенышын яго клікала да адказу, яна ў рэакцыі на яго адказ сказала: пану ўвогуле не разумее, пра што ідзе гаворка. Вось па шчырасці я ўжо таксама не памятаю, што там было за пытанне. Прабачце, калі ласка, 8 гадзіна раніцы мы такія, што не выспаўшыся. Вось, але Славамір Мэнсан, проста што яшчэ пра яго сказаць? Ці былі ў яго нейкія такія адказы, якія трэба падхайлайціць? Падхайлайціў бы я перадусім гэта ягоныя пытанні з тэлефонам. Але пасля яму приляцела ответачка ад Рафала Часкоўскага, і гэта было таксама файна. Рафал Часкоўскі, так, Славамір Мэнсан паказваў выповедзі, скажем так, Рафала Часкоўскага і Шымона Галоўні, дзе яны там нешта казалі пару гадоў таму, ці некалькі гадоў таму, і пасля канфрантаваў гэта з іхнімі цяперашнімі поглядамі, што нібыта яны непаслядоўныя. Рафал Часкоўскі пайшоў, паўгадзінкі стаяў там, пакуль яго быў час, знайшоў нейкі, нават не ён знайшоў, яму ягоны штаб падаслаў проста, што вось, адкажы. І пасля, калі Рафал Часкоўскі задаваў пытанне Славаміру Мэнсану, ён таксама вынуў тэлефон і ўключыў нейкую выповедь Славаміра Мэнсана. Я ўжо таксама, на жаль, прабачце, я не памятаю, што там было, але ён злавіў Мэнсана таксама на непаслядоўнасць. І, дарэчы, у Мэнсана ён падкрэслівае паўсюль, што ён паслядоўны, а ўсе навокал не. Не. У Славаміра Мэнсана, калі пакапацца, таксама ёсць вельмі шмат момантаў, дзе ён проста змяняў свае погляды. Іншая яшчэ рэч. Было вельмі, скажем так, было пытанне, якога можна было спадзявацца з боку Магдалены Беет. Пытанне пра аборты пасля гвалту. І тут Славамір Мэнсан увогуле пачаў адказваць на іншую тэму. Ён зманіпуляваў, насамрэч. Ён пачаў казаць, што не будзе гвалту, калі не будзе іншаземцаў.
так. Ну, пры гэтым свае гвалтаўнікі, наколькі я разумею, яму не перашкаджаюць. Ну, окей. Да, там увогуле цікава з гэтым пытаннем беет. І вось мы, напэўна, пасля шым на галоўні, да, так, да яе перайдзем. Яна добра выступала і, ну так, яна прыводзіла прыклад, што на Падляшшы, падаецца... На Падляшшы, так. 14-гадовая дзяўчына з, як это сказаць, умысловай інваліднасцю, так, вось, была згвалчаная сваім вуйкем, то бок дзядзькам сваім, то бок родным чалавекам, так. І што ў гэтай сітуацыі думае Славамір Мэнсон? Ці яна таксама не павінна мець права выканаць аборт, бо яна зацяжарыла? Так, То і... бок з інцэсту яшчэ ў дадатку. Ну і Мэнсон зразумела адказаў, што гэта ўсё мігранты вінаваты, калі будзе менш так. мігрантаў, то будзе менш згвалтаванняў. Тады свае педафілы таксама не будуць гвалціць. Ну, канешне, гэта вельмі лагічна. І ўвогуле, што гэта праблема не распаўсюджаная, хаця гэта ведаеце, вось мне заўсёды цікавіць вось гэты аргумент, што нейкая праблема не распаўсюджаная. Ведаеце, ахвяраў забойстваў таксама не так шмат. Гэта сотні там чалавек на ўсю шматмільённую краіну, таму давайце не будзем займацца праблемай забойстваў. Да. Бо гэта не распаўсюджана. Ну і ўвогуле, тут такі момант, калі быццам, ну, не быццам бы, калі мужчына распавядае, што праблемы згвалтавання ў жанчын няма, ну гэта дзіўна. Ну, гэта крыж. Ты хаця б пачытай. Дарэчы, у мяне ёсць пытаннячка. Я ведаю, што сярод нашых гледачоў шмат людзей, якія падтрымліваюць Славаміра Мэнсона. І, ну, скажам так, шчыра, гэта вашае права. І мяне вельмі радуе, што мы ў той краіне, дзе ў кожнага ёсць права выбара, і кожны можа знайсці кандыдата, які яму бліжэйшы, так? Але ў мяне ёсць одно пытанне. Славамір Мэнсон, калі яго пытаюць пра справу абортаў, кажа, што невінных людзей нельга забіваць. Пры гэтым Славамір Мэнсон адкрыта і паслядоўна падтрымлівае ўвядзенне смяротнага пакарання. На нашай планеце няма ніводнага грамадства, ніводнай судовай сістэмы, якая не рабіла памылак. Нават у найбольш дэмакратычных краінах, дзе ёсць смяротнае пакаранне, здараюцца памылкі. То бок раней ці пазней мы, як грамадства, заб'ем невінную асобу. Як гэта пакрываецца з вашымі поглядамі адносна таго, што невінных людзей нельга забіваць? Чакаю вашых адказаў. Дзякую. Ну, цікавую ты тэму ўзрушваеш. А я яшчэ вкіну, што Славамір Мэнсон назваў... Было вялікае здарэнне нядаўна ў Польшчы, што зрабілі аборт там амаль на 9-м месяцы. Не амаль на 9-м, толькі на 9-м месяцы. Увогуле, па шчырасці, я б вельмі не хацеў кранацца гэтай тэмы. Мне так. Шчыра мне хочацца бліваць ад таго, што палітыкі зрабілі вакол гэтай сітуацыі. Бо што там здарылася? У Польшчы ёсць такая рэч, якая называецца клаўзуля сумення. То бок, калі гэта такіх, скажем так, хачак, так, які дазваляе лекарам не выконваць свае абавязкі, калі гэтыя абавязкі ідуць насуперак з іхнім сумленнем. То бок, сітуацыя была такая, што цяжарнасць гэтай жанчыны была пажаданай. Гэта не быў нейкі выпадак. Яна даведалася на там 4-м ці 5-м месяцы, я дакладна не ведаю, што ёсць пэўныя праблемы з дзіцём. Але лекары хавалі ад яе ўсю праўду і не казалі ёй, што дакладна з гэтым дзіцём. А там была вельмі вялікая праблема. То бок выжыць у гэтага дзіцяці не было шансаў ніякіх. Гэтае народжанае дзіцё памірала у вялікіх муках цягам 2-3 дзён. У яго былі зламаныя ўсе косці, перадусім косці чэрапа. Вось. То бок у гэтага чалавека не было ніякіх шансаў. І лекары, якія не казалі праўды гэтай жанчыне, давялі да таго, што цяжарнасць падоўжылася да 9-го месяца. То бок, ну, фактычна, слухайце, у мяне таксама ёсць вялікая маральная праблема ў галаве, бо на 9-м месяцы гэта ўжо дакладна чалавек. Гэта было за пару дзён да таго моманту, калі б гэты чалавек нарадзіўся. Так, і перадусім праблема не ў тым, што было гэта выканана, а ў тым, што гэта не было выканана раней. Ось. Таму так.
Ну І я ўвогуле тое, што палітыкі разграбаюць гэтую тэму, гэта проста нізка, подла і бесчалавечна. Да, ну я б тут два моманты падкрэсліў. Першае, адбылася вялікая трагедыя, другое, Гэта вялікая трагедыя перадусім гэтай жанчыны і Так. гэтага дзіцяці. калі Славамір Мэнсон называе плод так, ну разумею, што тут складанае пытанне, бо дзіцяці павінна было там нарадзіцца ўжо хутка. Ну але я хутчэй за тую пазіцыю, што калі не нарадзіўся, яшчэ не чалавек быццам бы. Але зразумела, што пытанне... у нас у гэтым пытанні насамрэч Да. погляды крыху розныя. Але там сітуацыя была пагранічная, зразумела. Так. Але калі Славамір Мэнсон кажа, што гэта было 9-месячнае дзіцяці, Так, ён падкрэсліваў, што гэта прабачце. 9-месячнае дзіцяці, бо гэта, фактычна гэта неправда. Прабачце, але у нас дата нараджэння стаіць у кожнага з нас у акце нараджэння той момант, калі мы прыйшлі на гэты свет. Вось я хацеў спытаць, ці трэба мне ўжо там другое нараджэнне святкаваць дзень народзіну. Магчыма, Славамір Мэнсон проста любіць Магчыма, ён свой дзень народзіну. Магчыма, ён хоча лічыць з крыху ранейшага перыяду, каб у яго было больш выбаршчыкаў. Файна. Мяне заб'юць прыхільнікі Славаміра Мэнсона. Окей. Шымон Галоўня. Наш сланяра, як мы казалі. Так, заўтра мы, дарэчы, у выпуску будзем казаць некалькі разоў. Наш сланяра ці не наш сланяра? Наш сланяра. Просто бачыце, сітуацыя настолькі дынамічная. Мы ў розныя перыяды запісваем выпускі. Вось такія палявыя у нас атрымоўваецца запісаць максімальна актуальна. Плюс яшчэ, канешне ж, вы бачылі проста гераічны вычын Макса, ось, наш зубр, так, які проста прама ў твар задаў пытанні другой асобе ў польскай дзяржаве. Ось, Макс Малайчына. Дагэтуль крыху нервуюся. Рукі трасуцца, так. Ось, але калі ацэньваць выступ Шымона Галоўні падчас учорашніх дэбатаў, то ён быў роўны, прыкладна на тым жа ўзроўні, што і на папярэдніх дэбатах. Адзінае што, гэтым разам былі значна лепш падрыхтаваныя іншыя кандыдаты, таму фон для выступу Шымона Галоўні быў крыху іншы, і ён нашмат менш выдзяляўся. То бок, назваць яго нейкім пераможцам я б ужо дакладна не назваў. Увогуле, па шчырасці, калі б мне трэба было назваць дакладнага пераможцу гэтых дэбатаў, я б сказаў, што Ну давай перамагло сяброўства. Давай мы ў фінале паспрабуем ўсё ж такі назваць, але... Окей, Шымон Галоўня, з маёй перспектывы, вось я не памятаю, ці я табе прямо ў прямым эфіры пісаў, ці потым нейкія думкі, што мне падалося, што вось ён выглядаў найбольш натуральна, арганічна, бо зразумела, што ён тэлевядоўца, і для мяне вось ён крыху, магчыма, перабольшыў з гэтым шоу. Бо мне ў пэўным моманце падавалася, што ён так вось ён і больш перабіваў актыўна, мне падаецца, і на нешта рэагаваў з усмешкамі, на нешта рэагаваў нават па-расейску. Пра гэта мы яшчэ там. Да, пра гэта мы яшчэ скажам. І вось мне падаецца, што ён занадта быў у вобразе вось гэтага шоумена. Ёсць такое. Ён ладзіў шоу, ну, скажем так, у яго атрымалася гэта зрабіць, але нейкіх вялікіх бонусаў ад гэтага ён ужо не атрымае, бо няма ўжо вось гэтага эфекту «вау», так, які быў падчас папярэдніх дэбатаў, калі на фоне іншых картонных, стомленых жыццём кандыдатаў ён выглядаў вось як такая свежая зорачка. Тут гэтага эфекту ўжо не было. Ну так, але выступ добры. Ну, то бок, ён з усіх кандыдатаў, мне падаецца, ну, можа, не лепш за ўсё, але вельмі добра рэагуе на нейкія сітуацыі, абставіны, тут добра проста адказвае. сказваецца ягоны вялікі досвед як шоумена, як шоумена тэлевядучага. Ну, гэта класна. Гэта класна. Так, ну, насамрэч такі досвед для кандыдата, увогуле для палітыка, ён важны і файны. Вось, бо ўсё ж такі мы жывем у свеце, дзе вось гэтая візуальная частка, яна вельмі важная, так, і візуальнае ўражанне часта вырашае проста вынік там тых ці іншых выбараў. Таму гэты досвед вельмі карысны. Окей. Адрыан Занберг. Мы ўжо пра яго сказалі, што ён на пачатку самым выступіў, потым яго амаль не вызывалі да адказу. Што пра яго можна сказаць? Агулам Занберг быў значна лепшы, чым падчас дэбатаў у тэлеканале «Рэпубліка». Вось ён вярнуўся ў сваю форму
якая ў яго была дагэтуль, то бок ён добры аратар, ён добра кажа, умее бараніць свае аргументы. Вось, але па шчырасці яго было крыху мала. Вось, і гэта вось вяртаючыся да формулы дэбатаў, так ён на пачатку выступіў і пасля яго амаль што не было усе дэбаты. Ну але давай так, мала хто хацеў з ім размаўляць. ну і зразумела чаму, у яго няма падтрымкі амаль. У яго няма падтрымкі, так усе атакавалі галоўных кандыдатаў і перадусім урадавых кандыдатаў. І да Занберга было па шчырасці слушнае пытанне, што вось ён каторы год, наколькі я разумею, крытыкуе і ён кажа урад. увесь час тое ж самае. Ось я таксама я ўчора не вёў тэкставую трансляцыю у твітары, вось просто ляжаў, глядзеў дэбаты і чытаў твітар польскі. І я таксама бачыў шмат такіх каментароў, што окей, ён прыгожа размаўляе, ён умее размаўляць, але ён кажа ўсё адно і тое ж самае 10 гадоў, і у яго быў шанец у 23-м годзе увайсці ў склад ураду і, напрыклад, там мець сваіх ці міністра. Ён мог бы, напрыклад, ён вельмі шмат кажа пра жыллёвую праблему. Калі ласка, фатэль міністра там будаўніцтва. Ось, бяры і працуй. Ён не захацеў гэтага рабіць. Ось, і гэта, скажем так, сур'ёзны аргумент з боку ягоных супернікаў, так, на які Занберг, скажем так, не адказвае. Окей, з асноўных кандыдатаў Магдалена Беет. Магдалена Беет выступіла, на мой погляд, добра. Ось. Яна так, у яе крыху дрыжыць голас. Цяжка сказаць, ці гэта дакладна прэзідэнцкі фармат. На мой погляд, усё ж такі не. Вось, але што важна, яна паслядоўна бароніць свае ідэалы. Дарэчы, напрыканцы дэбатаў ёй нават прыляцела пахвала з нечаканага боку. Караль Наўроцкі яе пахваліў, што вось мы з вамі глядзім на розныя праблемы па-рознаму. Напрыклад, правы меншасцяў, правы ЛГБТ. Але я шаную, неяк так ён сказаў, я паважаю, што вы, вось, спадарня маршалак, бароніце свае погляды і адстойваеце свае ідэалы. Яна малайчына. Окей, намагаюся ўзгадаць, ці было там нешта такое экстра. Вось добры, хочацца сказаць, адлуп быў з яе боку да Саламіра Мэнсона, пра які мы ўжо сказалі там у пытанні вось абортаў, плод, не плод. Там было добра. І ўвогуле мне спадабалася, што яна не была ў пазіцыі, што я вось такая, не ведаю, што мне мала працэнтаў, мала падтрымкі, там мяне, не ведаю, атакуюць, не атакуюць, што я вось такая даганяючая. Не, яна вельмі добра, жорстка ставіла сябе. Дарэчы, вельмі добра, што ўсе кандыдаты выступалі з пазіцыі, што ў іх ёсць шанец перамагчы. Нават Йоанна Сенышин сказала напрыканцы ў сваёй фінальнай прамове, што кохані, выграмы. Не, я зразумеў, што я неяк дрэнна думка. Па шчырасці, мне якраз гэта не вельмі спадабаецца. Мне падаецца, што калі кандыдаты з падтрымкай у 1% кажуць, што мы пераможам, гэта не да Йоанны Сенышин, да яе ў мяне асобнае стаўленне добрае. Але вось калі той жа Андрыян Занберг кажа ў інтэрв'ю ў падкастах, што ён можа выйграць, для мяне гэта проста адарванасць ад рэальнасці. Слухай, канешне, у гэтым ёсць. З аднаго боку нельга казаць, што мы прайграем, не галасуйце за мяне. Бо ў такім выпадку навошта ты ідзеш на выбары, так? Так, але і казаць, што я перамагу, у мяне шансы на другі тур, неяк можна па-іншаму сфармуляваць. І ў гэтым сэнсе для мяне Магдалена Беет вельмі такі цвярозы палітык. І тое, пра што я хацеў сказаць, хутчэй пра тое, што яна так вельмі цвёрда адстойвае свае правы таксама. І нават калі ў яе няма там досведу ў дэбатах, магчыма, ці ён невялікі, яна з тым жа мэнцэнам ідзе вось у гэты раз на раз і добра яго прыжымае да сцяны. Гэта крута. І яна рэагуе ў нейкіх момантах. І быў момант, там ужо будзем пераходзіць да нейкіх асобных момантаў іншых кандыдатаў, не памятаю, на каго яна адрэагавала, на Гжегажа Брауна, антысеміта знакамітага, і анты ўсё на свеце ўвогуле.
яна першая на яго адрэагавала, Так, што так, ён так. сказаў нейкую бздуру Так. антысеміцкую. Увогуле там шмат кандыдатаў было чуць, што яны там абураліся вельмі моцна на выступ Жэгаша Браўна. Ну давай так, яны абураліся, але Магдалена Бейт была першай, хто вось гучна ў мікрафон сказаў: я зараз адкажу, але давайте адрэагуем, паглядзім, што тут увогуле адбываецца. Гэта было моцна, і яна была першая, хто адрэагавала. Асноўных кандыдатаў абмеркавалі, яшчэ абмяркуем на самым канцы, хто ўсё ж такі выйграў, хто прайграў. Ну, наколькі гэта можна сказаць. Бо мінулым разам мы страл в дзесёнтка. Мы ўсіх Так. не угадалі, але прадказалі, там нашы меркаванні супалі з меркаваннямі быццам бы грамадства. Не грамадства, а экспертаў. Окей. Крінж моманты. Ну і ці проста моманты, якія трэба ўзгадаць. Ну давай, і раз ужо ўзгадалі Жэгаша Браўна, Ну, так. Жэгаш Браўн. Мне падаецца, што, ну, увогуле, вялікі кантэкст, што ён знакаміты антысеміт. Ён ніколі не хаваў сваіх антысеміцкіх поглядаў. І гэта першае. І вось тут, з аднаго боку, у чым плюс перавага дэмакраты, што ты можаш быць якіх заўгодна поглядаў, і ў цябе будзе трыбуна і падтрымка. І гэта, калі мы там не пераходзім у катэгорыі там хейт-спічу, не ведаю, А ён не гвалту. пераходзіць у катэгорыю Зараз хейт-спічу? я на гэта перайду. То гэта быццам бы файна. Ну вось нават как казалі, што нават прыхільнікі, прасці Господі, Пуціна, ну яны таксама прадстаўлены. Гэта дзіўна для мяне, незразумела, але окей, так працуе дэмакратія. Але у гэтых дэбатах Жэгаш Браўн перакрочыў усе межы. Ён наўпрост казаў, што там жыды ва ўсём вінаватыя. Ён назваў удзельнікаў паўстання ў варшаўскім гета. Што ён там сказаў? Карацей, там было так. Жэгаш Браўн, ну, окей, ну ён мае права мець свае погляды. Так працуе дэмакратыя. Але вось парачка момантаў. Ну, па-першае, ён пачаў казаць пра підарасаў. Вось на што абурыліся шматлікія кандыдаты, там і Рафал Часкоўскі, і Магдалена Бейт, і іншыя таксама. Ну, прабачце, ўсё ж такі, дядь, ты ідзеш на пасаду прэзідэнта. Вось. Вакол цябе розныя людзі. Тваімі грамадзянамі будуць і гэтыя підарасы, і габрэі, і ўсе астатнія. Таму, калі ласка, шануй гэтых людзей. Гэта першае. Другі момант. Ён вельмі моцна перайшоў проста межу нейкай, проста, ну, ёсць такое слово польскае, прызваітасць, так? У якім моменце ён гэта зрабіў? Ён пачаў казаць пра тое, што Польшча захопленая габрэямі. Вось, і што адбываецца юдаізацыя Польшчы. То бок Польшча ўсё больш і больш кантралюецца габрэямі. Мне, конечно, вельмі цікава, ці гэтыя габрэі знаходзіліся ў гэтым пакоі разам з ім у той жа самы момант. Але окей. Гэта, скажем так, яшчэ можна было прыняць, але падчас таго, як ён задаваў пытанне Рафалу Часкоўскаму, ён сказаў, што Рафал Часкоўскі займаецца юдаізацыяй праз вось гэтыя жоўтыя нарцысы, якія ў Варшаве раздаюць і людзі носяць на вопратцы у гадавіну паўстання ў варшаўскім геце, гэта 19 красавіка, то бок это вось было тыдзень таму. На што Рафал Часкоўскі ўжо не вытрымаў проста. Ён вельмі моцна абурыўся і пачаў там крычаць, можна сказаць, на Браўна, бо, ну, прабачце, але тыя людзі, якія загінулі ў варшаўскім геце, я думаю, што шмат хто з нашых гледачоў глядзеў фільм «Піяніст». Вось, які максімальна рэалістычны насамрэч. Вось. І вось мы зараз сядзім на тэрыторыі, якая была ў геце варшаўскім падчас вайны. Вось там загінула шмат жыхароў Варшавы. Гэта былі варшавякі. Так, габрэйскага паходжання, але ўсё ж такі варшавякі. Яны загінулі геройскай смерцю, так? Яны змагаліся, ведаючы, што ў іх няма ніякіх шансаў. Вось і казаць, што гэта юдаізацыя, ну, прабачце. Ну, гэта проста нізка. Да, ну і важна падкрэсліць, што... Але што цікава, 1 мільён чалавек на яго прагаласуе. І гэтыя людзі жывуць сярод нас з вамі. Ну і тут важна падкрэсліць пра паўстанне, што людзі, якія ўсё ж такі выжылі падчас гэтага паўстання ў гета, яны потым удзельнічалі ў варшаўскім паўстанні праз год. Так.
Ну, карацей, я лічу гэта проста неверагодным крынжом, і гэта адна з самых нізкіх і подлых рэчаў, якая здарылася падчас гэтых дэбатаў. Ну і дарэчы, Магдалена Беет ці ўжо склала, не ведаю, калі выйдзе гэтае відэа, ці ўжо склала, ці толькі сказала. Заявленне? Так. Окей. Глядзім, што скажа прокуратура. Карацей, Магдалена Беет заявіла, што яна складае заяўленне ў пракуратуру на Гжегожа Брауна. Окей, паглядзім, што будзе адбывацца. У нас дэмакратыя, ён сказаў тое, што хацеў сказаць, яна мае права падаць на яго заяву ў пракуратуру. Далей вырашае суд, незалежны. Окей. Другі крінжовы момант — гэта маці і мацік, у якога спыталі меркаванне пра прэзідэнта Расіі Владзіміра Пуціна. І ён сказаў, што лічыць яго добрым палітыкам, быццам бы, што вось мы ўсе тут у Польшчы Пуцін мудры палітык. Не справіліся бы з тым, што там зрабіў Пуцін і... А Пуцін дае сабе рады. Дае сабе рады, так. А вось мы... Насамрэч, я б хацеў бы пахваліць Марека Якубяка, які задаў гэтае пытанне. Мачею Мачаку гэтае пытанне. Ось, і, скажам так, вышло шыдло з ворка. Так, і... Даўненька я не бачыў, каб у вялікім польскім медыа нехта адкрыта хваліў Владзіміра Пуціна. Я бачыў шмат каментароў у польскім сегменце твіттера, што проста куды глядзіць АБВ, так, Агенція бяспечэнства вынанчнага. Бо спадарам Мачака дакладна трэба праверыць. Слухай, я зноў-такі крыху не прыхільнік думаць, што ўсе людзі, якія падтрымліваюць там Расію ці Пуціна, яны агенты. Не, проста і хворыя яшчэ ось. Карацей, маці Мацік незразумелы кандыдат, незразумела, як ён набраў 100 000 подпісаў. Ён іх купіў. Ёсць такія меркаванні, да. Амаль усе кажуць, што... Дарэчы, вось, гэтыя выбары прэзідэнцкія першыя, калі настолькі гучна абмяркоўваецца пытанне з тым, што ідзе гандаль подпісамі. Бо такі чалавек, як Мачай Мачак, які не мае ніякіх структур, слухайце... Ён мае YouTube-канал. Установскі таксама мае YouTube-канал. І у яго 1 700 000, здаецца, подписчиков, так? Дарэчы, мы крыху не дацягваем, таму подписывайтесь актыўней. Подписывайся, калі ласка. Так, мы таксама хацім мець столькі. Так вось, у Становскага былі вялікія праблемы з тым, каб сабраць 100 000 подпісаў. Бо нават, я быў перакананы, што ён іх збярэ проста цягам парачкі дзён. Але не. Вось высветлілася, наколькі важна мець партыйныя структуры. Вось гэтыя ячэйкі так званыя, так? Недзе там у правінцыі, скажам так, калі члены твоей партыі будуць хадзіць і збіраць подпісы. Як мог сабраць Мачай Мачак, невядома. Можна было толькі купіць ці знайсці. Вось гэтыя подпісы. Ішоў па вуліцы, а тут вось ляжыць нейкая там папка з дакументамі. Глядзіце, там подпісы. Карацей, прабачце, пан Маці Мацік, але вы крінж. Не прабачайце. Максімальна коротка, ўсё ж такі, калі б называлі пераможцу і таго, хто больш страціць? Вось калі гаворка пра тое, каб назваць пераможцу, гэта вось першыя, здаецца, дэбаты, дзе насамрэч я б не называў пераможцаў. Сур'ёзна, перамагла дружба, сяброўства. Не, калі сур'ёзна. Справа ў тым, што шмат хто з кандыдатаў сапраўды падняў свой узровень. Гэта зрабіў і Рафал Часкоўскі, гэта зрабіў і Караль Наўроцкі. Таму, скажам так, ёсць некалькі кандыдатаў, якія дакладна набралі нейкія плюсы ў сваю скарбонку. Адзін, Кірыл. Гледачы не прасцянь. Адзін, хто пераможца? Добра, калі вы хочаце, каб я сказаў, таго, хто, скажам так, выступіў нашмат лепш, чым падчас папярэдніх дэбатаў, і ўсё ж такі набраў крыху сабе балаў, то гэта Рафал Часкоўскі. Да, мы назвалі. Просто па шчырасці я таксама хацеў назваць Часкоўскага. Не, просто было, ведаеш, усё ж такі было выразна бачна праца, змены ў штабе, карысныя змены ў штабе і вельмі відавочная розніца, такая якасная розніца
паміж ім у гэтых дэбатах і ў папярэдніх дэбатах. Да, я быў тым чалавекам, які казаў, што ён выглядаў не вельмі добра і уставшым, прабачце па-расейску, чи змянчоным, стомленым. Змэнцоны. Змэнцоны, так. A bit tired. На папярэдніх дэбатах, і я кажу, што зараз ён выглядаў супер. І вось на кантрасце мне падаецца, што ён дакладны пераможца, ён крута рэагаваў, ён не быў роўным, то бок ён рэагаваў эмацыйна, дзе гэта было трэба, ён рэагаваў на нейкія вкіды. Але сябры, дакладна яшчэ падкрэслю, што ўсё ж такі гэта перамога Рафала Трzaskowskiego, яна не тое, каб проста вельмі неверагодная перамога. Вось справа проста у кантрасце з ім на папярэдніх дэбатах. А я не буду апраўдвацца за тое, што я хвалю Трzaskowskiego, я так скажу. Хто прайграў? Хто прайграў? Ведаеш, таксама цяжка сказаць, хто прайграў найбольш за ўсіх. Кірыл, мы ўвогуле займаемся вельмі цяжкай працай, я тебе так хочу сказаць. Таму падтрымлівайце нас, калі ласка, крыху больш актыўна, мы цяжка працуем, як бачыце. Ведаеш, я лічу, што Мэнсон. Ось, я лічу, што, калі гаворка пра вось гэтых асноўных кандыдатаў, так, то ўсё ж такі Славімір Мэнсон, бо ён не паказаў сябе лепш. Ось, але гэта не тое, каб параза. Ён проста нічога не страціў, але нічога і не здабыў насамрэч пасля гэтых дэбатаў. Ось, ён выступіў прыкладна на тым жа самым узроўні, на якім ён выступаў у тэлеканале Рэпубліка. І бачна, што дэбаты гэта не ягоная стыхія ўсё ж такі. Вось, магчыма, з часам ён будзе мець больш досведу. Ўсё ж такі ён усё яшчэ вельмі малады палітык і насамрэч не настолькі досвядчоны палітык, так? Ось, усё наперадзе, усё перад ім. Калі мой топ: першы Рафал, Трzaskowski, другая Магдалена Беет, трэці... Ведаеш, будзе зараз нечакана, бо я згадаў адзін момант. Я назову Крzysztofa Stanowskiego. За папку з карткамі ад дзяцей. Так. Дарэчы, так. Распавядзі, калі ласка. Крzysztof Stanowski падчас сваёй фінальнай прамовы прынёс папку, з якой дастаў, там былі маленькія картачкі, такія адкрытачкі ад дзяцей. Яны нават рассыпаліся па падлозе. І ён сказаў, што вось да яго напісалі вучні нейкай школы, што вось іхняя сяброўка, яка таксама там вучаніца, вельмі цяжка хварэе, вось, і ёй патрэбныя грошы на лячэнне. І ён вось падняў вельмі важную тэму, што польская дзяржава, мы плацім вялікую колькасць падаткаў, а польская дзяржава і ўвогуле палітыкі часта выдаткуюць гэтыя грошы на нейкую лабуду, тыпу як, напрыклад, вось мы зараз сядзім у горадзе Саскім, а тут на пляцы Пілсудскага за 2 мільярды злотых будуць адбудоўваць павад Саскі, які быў знішчаны немцамі падчас варшаўскага паўстання. Пры гэтым, калі вы зойдзеце на старонку тыпу zrzut.pl ці ще памага, то вы пабачыце мноства збораў, дзе нейкія бацькі ў адчаі пытаюцца сабраць, напрыклад, там 1 мільён ці 2 мільёны злотых на нейкі лек для свайго дзіцяці, бо польская дзяржава не аплочвае гэтых лекаў. І гэта насамрэч вельмі добрае пытанне, і гэта вельмі добры крок, які зрабіў Станоўскі. За гэта яму вялікі плюс у карму, дарэчы. І, дарэчы, што таксама файна, вось гэтыя картачкі рассыпаліся па падлозе, і іншыя кандыдаты, сярод якіх быў Гжегорz Braun, кінуліся збіраць гэтыя картачкі. Гэта было круто. Krzysztof Stanowski невялікі плюсік у карму Гжегорza Брауна. Krzysztof Stanowski аб'яднаў Магдалену Беет і Гжегорza Брауна. Дзякуй вам вялікія, што паглядзелі гэты выпуск. Спадзяюся, вам было цікава. Падтрымлівайце нас, калі ласка, на BuyMeCoffee Патрэоне. Хутка пачнуцца нашы прямыя эфіры па серадах у 19:00, пачынаючы з 14 траўня. І таксама чакаем вас на эфірах у дні выбараў, вечары выбараў. Так. Мы пра ўсё яшчэ распавядзем падрабязней, то бок месяц будзе цікавы. Так, у нас будзе азно 6 прамых эфіраў. Ось таксама, таму, калі ласка, сачыце за анонсамі, абавязкова глядзіце нас. І таксама я хочу звярнуцца да
наших патронаў на Баймі кофе ці патрыёне. Калі ласка, сачыце за сваімі скрынкамі пачтовымі, у сэнсе имейламі, бо ў найбліжэйшым часам мы зробім рассылку і папросім вас, каб вы выслалі нам свае пытанні. Ось. Мы хацім увесці такі інтэрактыў, і на гэтыя пытанні мы будзем адказваць падчас прамых эфіраў з нашымі гледачамі. Так, таксама падчас прамых эфіраў можна будзе падчас эфіру задаваць пытанні, але вось спецыяльна для людзей, якія ўжо нас падтрымліваюць на Баймі кофе патрыёне, можна будзе прыслаць загадзя, каб мы лепш падрыхтаваліся. Вось, дзякуй, да сустрэчы ў наступным выпуску. Змены.